дзень, паважаныя сябры. Беларусь мае шмат сімвалаў. І сёння я хочу пазнаёміць вас з адным з іх. Гэта васілёк. Гэта кветка лічыцца сімвалам чысціні і духоўнасці. Яна расце ў полі сярод пшаніцы і жыта і нібыта нагадвае людзям: паміж працай не забудзьце падумаць аб прыгожым. Васілёк – сімвал Беларусі, прывабны для турыстаў краіны, а таксама славутага музычнага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Пра гэту кветачку вы можаце даведацца з кніг, якія прадстаўлены на нашай кніжнай выставе у бібліятэцы.